Я думаю, что вот эта порция людзей, якія годныя перайсці на той бок, на менавіта ў еўразвяз, што тыя, хто зараз на тэрыторыі Беларусі, што іх проста кудысьці ж трэба дзяваць. Латышскі кавалак мяжы ён найменш абсталяваны. То бок самы практычна неабаронены з усіх. Так што я не здзіўлены, чаму менавіта туды пераносіцца. Ну і то я спадзяюся, это не акцент, это такое, ну вот, что это остатковая хваля. Тут, канешне, ёсць рызыка таго, што Лукашенко ўсё ж такі, калі ён будзе спрабаваць спыніць эту нелегальную міграцыю, тут ён жорстка, скажем так, можа ўвайсці ў клінч з Пуціним. Але ж, ну, я думаю, што ўсё ж такі Лукашенко зараз усё зрабіў для таго, каб, ну, в прынцыпе, для Москвы сцвердзіць, што Кітай это наибольш стратэгічны партнёр.